Ядвіга, але ж і смачнае блюда. Але ж ты нагатавала. Ты што, аблізваеш талерку? А я так старалася. І вось гэтым, сябры, можна добра сесці ў лужыну. Рэч у тым, што ў беларускай мове слова «блюда» ёсць, але азначае яно выключна сам посуд. Гэта значыцца вялікую талерку. А вось тое, што на талерцы, па-беларуску назавем не блюда, а страва. Страва – гэта нешта згатаванае з нейкіх складнікаў і паводле нейкага рэцэпту. То бок не сырая ежа, а прыгатаваная адмысловым чынам. Ад слова «страва» можна прыгадаць шмат вытворных. Напрыклад, поруч са словамі «кавярня» і «рэстаран» такое месца грамадскага харчавання можна было б назваць і «страўня». Цешыць тое, што беларускія рэстаратары гэтае слова не забываюць. І толькі ў Менску і пад Менскам ёсць з дзясятак месцаў, якія маюць у назве слова «страўня». Тут жа прыгадваецца і медычны тэрмін – «страваванне». Гэта значыцца працэс расшчаплення страваў у нас у страўніку. А страўнік на расейскую мову перакладаецца як «жалудак». Не блытаць з артысткай Аленай Жалудок. Карацей, сябры, вазьміце гэтыя слоўцы сабе на ўзбраенне і няхай ад кожнай стравы, якую вы з'ясце ў страўні, у вас будзе толькі выдатнае страваванне. Вітанні, шаноўнае спадарства! Крышачку спорту ў праграме «Мова на нова». І сёння мы паразмаўляем пра шахматы са знаўцам гэтага віду спорту Дзянісам Бурко. Прывітанне, Дзяніс. Прывітанне. Дзяніс, чаму жа ж шахматы гэта спорт? Тут жа ж сядзім мы толькі, не рухаемся. Чаму ж? Мазгі будь здароў, як варушацца. Шахматы гэта спорт, па шахматах адбываюцца міжнародныя турніры, нават алімпіяда ёсць шахматная, так? Ёсць звычайная алімпіяда, дзе ўсе астатнія віды спорта, а ёсць свая шахматная алімпіяда. Не, шахматы гэта спорт, безумоўна. Карацей, калі мы ў спортзале ці дзесьці там сабе пракачваем цягліцы на руках ці нагах, то тут мы узмацняем самую асноўную цягліцу, якая ёсць у целе чалавека, гэта мазгі, так? Так, безумоўна, канешне, гэта трэба быць здароўе, як накачаць мазгі, каб гуляць у шахматы. Асабліва, калі партыя цягнецца цягам доўгіх гадзін, так, яна ж не заўсёды адбываецца там за 15, 10, там 5 альбо хвілін, можа цягнуцца і шмат гадзін, вось, то гэта трэба, канешне, мець падрыхтаваныя мазгі да гэтага. Як жа ж па-беларуску называюцца шахматныя фігуры? Глядзі, гэта пешкі. Усюды гэта першую, так. А белыя ў нас стаяць заўсёды на гарызантальнай лініі 1 і гарызантальнай лініі 2. Пешкі не з'яўляюцца фігурамі. Пешкі гэта пешкі. Гэта не фігуры? Не, пешкі не з'яўляюцца фігурамі. Фігуры гэта толькі тыя, якія стаяць на першай лініі. Але пешка можа стаць фігурай. Толькі ў адным выпадку. Ведаеш, які? Калі стане каралевай? Калі стане каралевай. Але правільна называць ферзь, таму што запытаўся, як правільна называць? Правільна называць ферзь. Калі яна дойдзе пешка да канца шахматнай дошкі суперніка, па сутнасці, тады яна можа стаць любой фігурай апрача караля. Хутчэй за ўсё, канешне, гэта будзе ферзь. Альбо, як ты казаш, каралева, гэта неафіцыйная назва, каралева. Трымала сваю назву ад Ізабелы Кастільскай. Значыцца, ёсць кароль, гэта самая галоўная фігура. Так, безумоўна. У нас у гэтым маленькім каралеўстве на дошцы. Намеснік гэта ферзь. Ферзь, візір, альбо каралева, так. Можна ж наказаць гетман. Па-польску называць хэтман, па-беларуску таксама часта мы можам пачуць гетман, так? Гетман, так. Так, кароля, гэта яго... Намеснік караля. Намеснік караля, гэта такі міністр абароны, гетман. І рэшта фігур, гэта хто? Рэшта фігур, так. Гэта таксама нейкія намеснікі. Слоны, так. Афіцыйна мы яго называем слон, але цікава называецца па-ангельску бішэп. Ведаеш?
Слова бішоп, як воно перекладається? Да? Біскуп. Так, а чому біскуп? Духовна особа. Духовна особа, так. Але бачиш, тут ще у професійних шахматах є така ось, це вони не сапсавана нічим, порезане просто. Гэта у професійних шахматах кожен біскуп буде мати таку ось, гэта як, наприклад, біскупи носять мітру, така його шапка, так? І там є такі ось розрез на гэтай мітри. Тобто гэта така ось мітра. Ну, щиро кажучи, гэта фігура сапраўды більш подобна до біскупа, чим до слона. Бо нема хобота. Ну, добра. А тут гэта фігурка називається конь, по-ангельську називається найт. Не зубр, не? Рыцар. І рыцара вже нема. З тягом годов він адваліўся, застався тільки конь. Згубив дзесьці рыцара. Але так, яна дасюль по-ангельську називається найт. В сенсі, що гэта якби рыцар. Зрешты, як і таур, вежа. Так, а ми її називаємо ладдя. Так, і ладдя розпачы у карткі. Ладдя розпачы, так, так, так. Так. Вось, а ще цікаво, що ладдя гэта, калі вось вікінгі плавалі на своїх гэтых дракарах, ладдях, був упрыгожаны нос гэтай вось, як скажем, гэтага судзіны упрыгожаны разным некім таким страшным таким візерункам, так? Вось, які мусіў страшыць ворагаў. І гэта таксама этымалогія паходзіць, што гэта ладдзе, дзе шахматы ўзніклі, напрыклад, у Персіі гэта была такая калясніца і такі страшылка, такая птушка-рух. Так? Вось, таксама візерунак гэтай птушкі. То бок адсюль гэта нават ще бярэцца. Што важна ведаць у шахматах? Значыцца, кожная фігура ходзіць толькі сваімі сцежкамі. Яна не можа паўтараць рухі іншых фігур. Ці можа? Напрыклад, ладдзя, калі мы яе паставім вось сюды, на Е4, з гэтай пазіцыі ладдзя можа ісці прама, просто, так? Ажно да моманту, пакуль ніхто не будзе перакрываць дарогу, па сутнасці пешка перакрывае, яна можа збіць. Але ладдзя ходзіць прама, у бакі і назад. Okay. А калі мы возьмем нашага слона альбо біскупа, то гэты біскуп будзе хадзіць толькі наскосы, так? Гэты такімі касымі лініямі. Ён не можа ісці ані ўперад, ані ў назад, ані ў бакі, толькі па касых лініях, па дыяганалі. А вось, напрыклад, калі ты кажаш, ці могуць паўтараць рухі іншыя фігуры, то наш гетман, каралева альбо ферзь, ён можа хадзіць як ладдзя і як слон, біскуп, так? Ён можа хадзіць прама, назад, у бакі, а таксама па дыяганалі. Напрыклад, так, самая моцная фігура, дарэчы. Ну, гетман мае шмат прывілеяў, тым ліку, напэўна, і хадзіць усюды, куды хоча. Гэта праўда. Што яшчэ трэба ведаць абавязкова таму, хто сядае вось гуляць у шахматы? Калі мы вывучылі дошку, мы вывучылі, як рухаюцца фігуры, ну, далей трэба ўжо ўключаць логіку, так? Калі я нейкі маю план, напрыклад, мы заўсёды вучым нашых дзетак, ну, і дарослых, усіх нашых вучняў, што як мы пачалі гуляць, што ёсць тры залатыя правілы дэбюта. Дэбют – гэта пачатак шахматнай партыі, і ёсць тры залатыя правілы. Часта людзі прыходзяць, думаюць, так, як пайсці? Ну, у мяне столькі опцій. Так, столькі магчымасці. Ну, пайду так. Альбо пайду вось так. І гэта кепскія хады. Заўсёды трэба памятаць, што ў пачатку ў партыі мы павінны захапіць цэнтр. Гэта як вось у футболе, так? Вось цэнтр поля, мы яго павінны захапіць. То бок Е4. Хутчэй за ўсё, самы папулярны, адзін з самых правільных хадоў, гэта пешка на Е4. Чорныя, хутчэй за ўсё, адкажуць Е5. І далей, вось я кажу пра гэтыя нашы залатыя правілы дэбюта пачатку партыі. Мы павінны захапіць цэнтр, павінны вывесці лёгкія фігуры, лёгкія гэта коні і нашы слоны, так, ну, альбо так можам, і зрабіць ратіроўку. Гэта вельмі цікавы такі ход у шахматах, ход караля, ратіроўка, калі кароль хаваецца за ладдзю, пераскоквае адно поле, а ладдзя становіцца перад каралём. І гэта так мы хаваем караля, бо як пачалася бітва, пачалася вайна, то караля трэба дзесьці прыхаваць, каб яму не прыляцела. Ну і пасля зробім яшчэ яму запасны выхад, каб уцікаў калі што. Карацей, кароль – гэта самая галоўная фігура, так, якую трэба ўсімі сіламі абараніць. Гэта правда. І таму вакол яго і гуртуецца абарона. Так? Ты гэта крышачку нагадвае казку нейкую, не? Табе не здаецца? Кароль, каралева, там слугі ягоныя, і тут цэлае жыццё, як у казцы ідзе. Безумоўна, безумоўна, так. Калі мы углядаемся ў шахматы, гэта каралеўская гульня. Мы заўсёды кажам, што гэта каралеўская гульня і такая пэўна казачная гульня. І вось у нас ёсць кароль, яго трэба схаваць, і далей пачынаецца гэта вот усё, уся гэта такая вось узаемадзеянне фігур, так, жыццё, бітвы, так і так далей. То бок зразумела, можна параўнаць і з казкай. А ў цябе асабіста ад
адкуль зацікаўленне шахматамі? Ну, я колькі сябе памятаю ад малога, я любіў шахматы, калісьці, калі жыў яшчэ ў Менску, на Вяснянцы, у нас там быў шахматны клуб у Жэсе. І я малым убачыў, што там нейкія людзі прыходзяць гуляць у шахматы. Вось так цікава стала і прыходзіў туды, памятаю, кожную нядзелю, а пасля яшчэ і кожны вечар мы збіраліся. Нам не трошку нас вучылі, расказывалі, мы разбіралі нейкія парты знакамітых шахматыстаў, а пасля гулялі. Вось як ты кажаш, нешта такое казачнае, чароўнае ў шахматах было, якое мяне вось цягнула ўвесь час. Ну, вабіла. І я вось з малога, ад малога, больш-менш, але ўвесь час захапляўся шахматамі. Спачатку сам гуляў нейкія разрады, атрымліваў вось, а пасля пачаў выкладаць шахматы. Калі шахматы гульня каралёў, то як часта ты сябе адчуваеш каралём? Ну, цікавае пытанне. Калі атрымалася выграць, то ты сябе адчуваеш такой вось такім каралём. Як прайграў, ну... Так і шмат ты выграеш? Залежыць, таму што зараз увогуле, мне падаецца, у свеце такі бум на шахматы. Шмат людзей гуляюць у шахматы. Я часта звяртаю ўвагу, напрыклад, еду дзесьці ў метро, і людзі стаяць з тэлефонамі, асабліва моладзь, нешта там у іх робіць. Ты так прыгледзішся, у шахматы гуляе. Вельмі шмат платформаў зараз, і там Chess.com, і я зараз пра вялікія платформы, якія онлайн ты можаш зайсці цалкам бясплатна гуляць у шахматы. Можаш гуляць з ботам, альбо можаш гуляць з такімі ж аматарамі шахматаў па ўсім свеце, як і ты. Шахматы адзін з самых, відаць, даступных відаў спорта. Ну, трэба толькі мець дошку і фігуры, так? Альбо телефон мабільны, так, і прыкладанне шахматнае, альбо проста інтэрнэт і ўсё, і калі ласка. Пачынаюць заўсёды белыя, так, ці не? Так, правда. Чорныя могуць часам пачаць? Не, толькі белыя. Ну, такія правілы пачынаюць белыя. Белыя гэта добрыя. Ну, і чорныя добрыя. В шахматах няма кепскіх. Сюды? Так? Можа быць сюды. Ну, напрыклад, я далей так пайшоў. А конь, я ведаю, што ходзіць некім зігзагам. Так. Так як? Прыг скок у бок, так літаркай L. А, не. А не, так уже не можна, як уже узяўся. Такі правілы ў шахматах. Узяўся за фігуру, трэба ёй пахадзіць. Нічого сабе, просто я разгубіўся, не ведаў, куды яе паставіць сюды, так? Так, добра. Бачыш, я напаў на тваю пешку, і ты напаў на мою пешку. Калі я паб'ю, ты таксама паб'еш. Па сутнасці, гэта таксама так можна зрабіць. У нас нічыя? Ну, калі лічыць за пачатак парты за нічыю, то так, нічыя. Нічыя, так? Ну, добра. Слухай, Дзяніс, адкуль узялася назва шахматы? У нас жа ж моўная праграма, дык нас вось усе назвы вельмі цікавяць. Шахматы, шах і мат. Першапачаткова пра маці шахматаў гэта гульня, якая нарадзілася ў Індыі. Вельмі даўно называлася чатуранга. Яна была вельмі падобная да шахматаў, але замест двух войскаў там былі чатыры войскі. Пасля яна відазмянялася. Гэта чатуранга, напрыклад, у арабскім свеце гэта гульня называлася шатранж. А ўжо ці то у Узбекістане, ці нават, мне падаецца, Туркменістан. Калі не памыляюся, вось там узнікла назва шахматы. Шах і мат. Кароль памёр. Шах памёр. Шах гэта ўсходні ўладар. Ўсходні ўладар, так? Вось. Тыя шахматы, якія зараз мы маем, то вось яны ўжо так атрымалі так, свой выгляд ўжо ў Еўропе. Першая краіна, куды трапілі шахматы, гэта Гішпанія. Таму што 12-е стагоддзя хрысціянскі свет ваяваў з масульманскім, масульмане ўжо гулялі ў шахматы, вось яны так трапілі ў хрысціянскі свет, і там, па легендзе, бо перад гэтым візір альбо ферзь, ён быў самай слабой фігурай, слабейшы ад караля. Ён мог хадзіць толькі на адну клетку вакол сябе і быў вельмі такім слабым. І праз тое, што Ізабела Кастыльская, вось такая, скажам, каралева Гішпаніі, пэўна рэгіёнаў Гішпаніі, яна як бы перамагла гэтых вось масульман, то у гонар яе пасля сказалі, што гэта як бы стаў не ферзь, а каралева, і стала самай моцнай фігурай. Ну і вось далей спачатку былі самыя моцныя гішпанскія шахматысты, пасля перанялі эстафету італьянскія, пасля французскія, ну і карацей так вот пайшло па Еўропе. І шахматы сталі вельмі папулярнай гульнёй. А ў Беларусі як? Калі яны з'явіліся, бо мы ведаем, што на гарадзішчах у Беларусі дагэтуль знаходзяць фігуркі шахматныя, выразаныя там з касцей ці з рагоў аленя. Так, праўда. Напрыклад, у Менску, на менскім гарадзішчы знайшлі фігурку, вельмі прыгожая, выразаная з ласінага рога, шахматны конь. Датуецца знаходка 9 стагоддзя. Павіце сабе, 9 стагоддзя, ўжо на тэрыторыі Беларусі людзі гулялі ў шахматы. Дзяніс, скажы, калі ласка,
а чаму гадзіннік заўсёды стаіць пры гульцах? І яны лупяць вось па ім, пальцамі там ціскаюць і так далей. Што ён мерае? Гадзіннік у прафесійных шахматах заўсёды гуляецца з гадзіннікам. Я зрабіў свой рух, ну, напрыклад, я націснуў, так, і ў мяне час пайшоў. Я, напрыклад, маю 10 хвілін, і ты 10 хвілін маеш. Я, напрыклад, зрабіў рух і націснуў, і цяпер твой час пайшоў. Ты рабі рух. Чым хадзіць? Ну, хадзі ўжо чым. Во, бяры канём, бі пешку. А я падпаду пад цябе, не? Не. Ну, давай. Збіў пешку. І гэтай ж рукой цісні. Во. О, дык я гляню, мяне мала хвілін засталося. У цябе цяпер час спыніўся, і пайшоў мой час. І цяпер, як я буду сядзець, думаць, ну, добра. І я гэтак ж зраблю, і я націснуў. У кожнага ёсць пэўны час. Можна прайграць альбо мат атрымаць, альбо можна прайграць па часе. Я, напрыклад, так думаў, і ўсё, час у мяне скончыўся, я і прайграў. Ёсць хуткія шахматы, бліц альбо рапід, калі даецца па 5 хвілін, напрыклад, а то яшчэ меней. А ёсць класічныя, дзе досыць шмат часу. Але ты кажаш лупіць па гадзінніку. Лупіць па гадзінніку не можна. На калі на спаборніцтвах ты нейкіх будзеш прафесійных, то два разы як улупіш па гадзінніку, першы раз суддзя табе зробе папярэджанне, а на трэці раз ужо можа і па паражэнне залічыць. Вось, поэтому усюды муся быць такая этака шахматная. Ну, слухай, калі мала часу, і час закончыўся, а па фігурах я выйграю, то ўсё роўна палічаць час. Канешне, так? Канешне. Калі час ужо скончыўся, кажуць, сцяжок. Так у старых такіх быў гадзінніках там механічная стрэлка даходзіла, і сцяжок. Пахіліўся, ўсё. Нават калі ты ўжо вось-вось паставіў мат, то нічога. Дзяніс, а раскажы, калі ласка, пра гэтае месца, дзе мы цяпер сустрэліся. Яно называецца Chess Corner. Бачыш, мы знаходзімся на рагу вуліц Сармацкай і Осі Крулевскай. Мы якраз на рагу гэтых вуліц, па гэтым мы назвалі Corner. Corner з ангельскай мовы як куток, як кут. Вось, па гэта такі шахматны куток. Паколькі мы знаходзімся на рагу гэтых вуліц, да нас як бы людзі з розных бакоў ідуць. І тут адбываюцца заняткі, так? Так, адбываюцца заняткі. Для дзяцей і для дарослых. І для дзяцей, і для дарослых. І ты, між іншым, выкладаеш тут. І я выкладаю, так. Ну, запрашаю да нас у Chess Corner. Таму, калі нехта захоча павучыцца гуляць у шахматы па-беларуску, то можна спакойна звяртацца да цябе, сюды прыходзіць і гуляць. Але не толькі па-беларуску, так? Бо кліенты з розных краінаў. Можна вучыцца па-беларуску, па-польску, па-ангельску. Шмат людзей з Украіны да нас прыходзяць, то бок мы вывучаем і украінскую мову. Яны вас вучаць. Яны нас вучаць, так. Таксама мы супрацоўнічаем з нямецкай школай побач. Вось, і дзеткі нас вучаць па-нямецку гаварыць, мы ўжо нешта там вывучылі. Напрыклад, шахматная партыя дзеліцца на тры этапы. Дэбют – гэта французскае слово «пачатак», а далей пачынаецца «мідлшпіль» – сярэдняя гульня, так, і «эншпіль» – канец. Так, па гэтаму як бы шахматы – гэта інтэрнацыянальная гульня і шмат моў. Можна прыйсці да нас вучыцца, калі там хочаце там па-беларуску, то я з задавальненнем навучу вас па-беларуску. Мая жонка – гэта той чалавек, з якім мы адкрылі гэты вось Chess Corner, яна міжнародны майстар па шахматах. Яна ў свой час гуляла нават за збор на Аўстраліі па шахматах. Яна ў яе вельмі вялікі досвед. Шмат гадоў яна займаецца шахматамі і для дзяцей, і для дарослых. Яна можа навучыць ужо на розных узроўнях, нават моцных шахматыстаў з вялікім рэйтынгам таксама запрашаем. Можна заўсёды паспрабаваць свае сілы. Вось, ну альбо нечым новым навучыцца. Мы праводзім тут турніры таксама, і таксама мы арганізуем турніры не толькі ў Польшчы. Зараз, напрыклад, карыстаючыся момантам, зараз будзе турнір у Албаніі, міжнародны турнір дзіцячы. Ад 8 до 12 гадоў, вось адзін таксама мы арганізуем. Chess Corner таксама прыклаў да гэтага руку. Тут можна не толькі пагуляць у шахматы, у шахматным куточку, але і добра правесці час, пабавіцца і пазнаёміцца з іншымі людзьмі. Таму запрашаем сюды на Сармацкую, на Вілянаў. А мы гуляем далей? А мы гуляем далей. Дзяніс, глядзі, у цябе менш за хвіліну часу засталося, а ў мяне амаль 10 хвілінаў. Таму я прапаноўваю нічыю. Пагаджаешся? Канешне. Ну, супер. Згуляем тады наступны раз і там паглядзім, хто выйграў. Выдатна.